У барацьбу за будучых навучэнцаў сёння ўступаюць сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. Тут стартуе прыём дакументаў на бюджэт і працягнецца ён да 3 жніўня. На некаторыя спецыяльнасці прадугледжаныя ўнутраныя уступныя экзамены непасрэдна ў навучальных установах. Усяго ў Віцебскай вобласці прафесійна-тэхнічную і сярэднюю спецыяльную адукацыю можна атрымаць амаль у 3 дзесятках каледжаў і ліцэяў. Сёлета яны плануюць набраць на дзённую, завочную і вячэрнюю форму навучання каля 8 000 чалавек. Кантрольныя лічбы прыёмаў у параўнанні з мінулым годам зніжаныя як мінімум на 500 месцаў. Работаем над повышением качества подготовленных специалистов через оптимизацию. То есть там, где у нас учебные заведения были малокомплектные, небольшие, нам приходится сегодня их закрывать. В прошлом году было закрыт Борковический лицей в Верхнедвинском районе. В этом году будет закрыт Новолуковский лицей. И мы ведем работу по объединению учебных заведений, по укрупнению, чтобы в городке 2 колледжа у нас объединены в один. В Лепеле колледж и лицей с 1 января 2017 года стали функционировать как одно учебное заведение. Работа по оптимизации профессионально-технических учебных заведений позволяет нам экономить ресурсы, рационально их использовать, приобретать, укреплять материально-техническую базу, развивать новые специальности. Сёлета ва ўстановах сярэдняй спецыяльнай і прафесійна-тэхнічнай адукацыі Віцебскай вобласці адкрытыя больш за 10 новых спецыяльнасцяў. Арыентаваныя яны на новыя вытворчасці і на патрэбы эканомікі рэгіёну. Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт завяршыў прыём дакументаў на бюджэтныя месцы конкурсам на ўсе спецыяльнасці без выключэння. Дадатковага набору не будзе. Такія вынікі агучылі сёння ў прыёмнай камісіі вышэйшай навучальнай установы. Сёлета на бюджэтную форму навучання тут залічаць 270 чалавек, а заяў ад абітурыентаў паступіла 380. Найбольшай папулярнасцю карысталіся эканамічныя спецыяльнасці, а таксама інфармацыйныя сістэмы і тэхналогіі. Самы высокі прахадны бал у Віцебскім тэхналагічным сёлета зафіксаваны на спецыяльнасць фінансы і крэдыт. Усяго ў ВДТУ набор вядзецца на 22 спецыяльнасці, сярод якіх 3 новыя і вельмі перспектыўныя. В этом году открыты в университете 3 новых специальностей. Это производство изделий на основе трехмерных технологий, это компьютерная мехатроника, это техническая эксплуатация энергооборудования предприятий. Надо отметить отдельно, что в нынешнем году на специальность конструирования и технологии изделий швейных изделий было подано в 5 раз больше заявлений, чем мест. Причем на 16 бюджетных мест было подано 22 диплома с отличием и 1 абітурыент з серебряной медалью. Зараз у вышэйшых навучальных установах працягваецца прыём дакументаў на пазабюджэтную форму навучання. Гэты этап уступнай кампаніі завершыцца ў пачатку жніўня.